Гойшы Кіева, вучаніца 9 класа Волінскай сярэдняй школы. Урывак з апавядання Міхася Лынькова «Васількі». Ля ганка, непадалёку ад грушы, ляжала маці на сырой зямлі. Адна рука была падкручана, другой яна прыхіліла і моцна прыціскала да сябе, нібы абараняючы ад каго, Міколкаву сястрычку. Твару сястрычкі не відаць. У мацеры ж такія дзіўныя вочы, нібы глядзяць і не бачаць яго, яе Міколку. Ліпавы кошык ціха ўдарыўся аб зямлю. Бязгучна рассыпаліся грыбы. Колькі радасці было ў гэтых барвіках у лесе. Дзе ж падзелася? Дзе памеркла гэтая радасць? І здаецца Міколку, нібы лес гудзіць.